Еврорадио.ФМ. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо. В студії для вас працює Зміцер Лукашук. Наш стрим, як звичайно, можна не тільки слухати, але й глядіти праз аккаунти Єврорадіо у соціальних сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на каналі YouTube. У суботу, 1 червня, у Мінську, у культурній просторі ОК-16 пройде фестиваль під інтригуючою назвою «Кілометр громадської активності». Галоўны арганізатар Асамблея НДА. Вось што прымусіла такую сур'ёзную арганізацыю, як Асамблея недзяржаўных арганізацый, звярнуцца да людзей у такім незвычайным фармаце, ввогуле якія цікавосткі падрыхтавалі наведвальнікам арганізатары гэтай імпрэзы, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта галоўная арганізатарка «Кілометра грамадскай актыўнасці» Настасья Доль і арганізатарка фры-маркету, які пройдзе ў межах гэтага фестывалю, Валерія Хотіна. Добрый день, шановные девчата. Настасья, давайте до вас с самого початку. Вы представляете Ассамблею НДА. И вот патлумачьте, чему вот Ассамблея НДА, вот калі я-то збольшага ведаю, што сябе уяўляе гэта арганізацыя, гэта не толькі там сур'ёзныя дзядзі ў касцюмах, там ці дзяўчаты таксама там сур'ёзныя, але розныя арганізацыі, структуры аб'ядноўвае Ассамблея. Але чаму ўсё ж таки вот для чалавека, які можа быць недасведчаны, не ведае, там чытае Ассамблея НДА, прадстаўляе фестываль. И вот что? Вот чему вы решили до такой вот незвыклой формы звярнуцца? Насамрэч, Ассамблея НДА Беларусі працуе уже 21 год, і за гэты час было просто безліч розных фарматаў з арганізацыямі. Наша асноўная мэта – это развіццё грамадзянскага сектару, і мы практыкуем розныя фарматы. У 2018 годзе першы раз мы разам з арганізатарамі музычнага фэсту «Наш дзень» дамовіліся стварыць на фэсце пляцоўку сацыяльных актыўнасцей, дзе мы прэзентавалі 10 арганізацыяў для удзельнікаў фэсту. Яна прайшла вельмі паспяхова. У нас было шмат людзей, шмат гасцей, арганізацыі вельмі станоўчыя водгукі казалі пра свой удзел, і мы вырашылі зараз паспрабаваць зрабіць такі івэнт, які бы меў на фокусе не музычныя выступы, а менавіта дзейнасць грамадзянскай супольнасці. Акрамя гэтага, конечно, у Ассамблея мае і сур'ёзныя накірункі працы. Мы там, напрыклад, маніторингі праваасацыяцыю вядзем, і гэта не адмяняе адно ад другое. Тым не менш, вось гэты, івент, вы сказали, ці фестываль. Як ён будзе ўсё ж таки выглядаць? Мы ўсе дастаткова, хто жыве культурніцкім жыццём сталіцы, я думаю, наведавалі по той ці іншай нагодзе культурную прастору ОК-16, там канцэрты, там кніжныя розныя імпрэзы, літаратурныя чытанні. А вот ваш фестываль, як гэта будзе выглядаць? Наш фестываль – гэта 5 пляцовак, якія працуюць паралельна, плюс фрі-маркет, жывая бібліятэка. З 13 дня до 20 вечара у нас будзе працаваць лекцыйная зона, 2 зоны майстар-класаў, кінотэатр Watch Dogs, дыскусійная пляцоўка, плюс, як я казала, жывая бібліятэка і фрі-маркет. А сканчаецца ўсё это выступам гурта «Акуты». Ось у нас акурат такі арганізатарка фрі-маркету знаходіцца тут у студыі. Фрі-маркет – гэта што? Вот я магу прыйсці, наслухаўшыся сур'ёзных лекцый прадстаўнікоў Ассамблеі, і там фры, то есть свабодны бутэрброд сабе бесплатны ухапіць? Ці што гэта ўсё ж такі такое? Трошкі іншае. Зразумела, што фрі-маркет можа нават і не ўсім зразумела, што такое слова, нейкае дзіўнае англійскае, так? Мы яго перакладаем як бясплатны кірмаш. Гэта месца, дзе просто такая часовая пляцоўка, часовая прастора для абмену рэчамі, якія ўжо не патрэбны аднаму чалавеку, але яны, у прынцыпе, у дастаткова добрым стане для таго, каб імі мог скарыстацца іншы чалавек. І насамрэч гэта не проста такая халява, дзе можна, не ведаю, просто нахапаць сабе і там потым табе трэба ці не. Мы стараемся гэта пазіцыянаваць так, што бяры толькі тое, што табе сапраўды спатрэбіцца, і такім чынам мы стараемся таксама даволі сур'ёзныя мэты пераследаваць. То бок гэта скараціць спажыванне, а таксама паменшыць ціск на экалогію, які атрымліваецца за кошт
меншай колькасці смецця, бо людзі выкідваюць шмат рэчаў, якія маглі яшчэ быць патрэбныя, а таксама меншая колькасць рэчаў вырабляецца. Вось, то бок не трэба рабіць новую сукенку, калі яна ўжо ёсць у прыродзе і не трэба яе выкідваць у асяроддзе. Вось, і насамрэч мы вельмі радыя таму, што нас запрасілі туды, і магчыма, мы таксама трошкі разбавім аўдыторыю асамблеі НДА, таму што зразумела, што асамблея НДА накіравана перш за ўсё на такіх актывістаў, на вельмі такую грамадскі актыўную моладзь, магчыма, не моладзь, а і дарослых людзей, а насамрэч для ўдзелу ў бясплатным кірмашы у нас зачастую вельмі многа проста людзей з вуліцы, бо мы нават абвесткі вешаем у дамах, которые просто побач стаяць. Некаторы час нас таксама публікавалі ў газетах «Вечерні Мінск», і да нас прыходзяць там увогуле вельмі розныя людзі, і мы лічым, што гэта вельмі вялікі плюс, таму што гэта такая аўдыторыя, якая, магчыма, яшчэ нават не ведае, што ёсць вось такая асамблея НДА, і ёсць вось усе гэтыя НДА, і там кінатэатры, жывыя бібліятэкі і так далей. То бок мы, магчыма, зробім такі мікс з людзей, якія ўжо нешта ведаюць, і з людзей, якія першы раз увогуле на такім гарадскім фестывалі. Я так вот обогульню, то есть отрымліваецца, калі у мяне ёсць там дачка, да прыкладу, выросла со свайго адзення, вот у мяне засталося там маленькага памеру адзення, яно не ведаю, куды яго дзець, другога дзіця там не плануецца, аддаць няма каму, вот я прыношу сюды, скажем, адзенне дзіцячае на 3 гады, а маёй дачцы там 7, і я бяру там, калі хто на 7 прынёс. Вот так вот такія. Безумоўна, так і працуе, то бок там нічога арганізаванага няма, у нас ёсць проста такія сталы з таблічкамі, дзіцячае адзенне, там мужчынскае адзенне, унісекс, абутак, усялякае рознае, як мы называем, кнігі, то бок усё, што можа вам быць непатрэбна, вы можаце прыносіць, класці, і гэта возьме іншы чалавек. То бок наўпростага такога абмену, што я табе гэта, а ты мне абавязкова штосьці яшчэ, у нас няма. І важна тут заўважыць, што мы хацелі б, каб у гэты раз нам прыносілі рэчы толькі сезонна лета-вясна і не прыносілі нам усякіх футраў, куртак і так далей, бо гэта потым вельмі людзі гэта ўжо не бяруць на лета, таму мы гэта называем летні бясплатны кірмаш. Вось. Ну чаму? Вот хто-б-небудзь прынёс футру. Да зімы сані-то трэба рыхтаваць летам. Калі прынясуць, так дакладна мы абратна не будзем аддаваць, але ўсе рэчы, якія ў нас застаюцца, рэчаў застаецца вельмі шмат, таму што вельмі многа людзей прыходзяць якраз такі пазбавіцца ад рэчаў, а не забраць. І вось гэтыя ўсе рэчы мы потым папросту аддаем на дабрачыннасць, нейкія зусім дрэнныя рэчы ва ўсякія прытулкі для жывёл, напрыклад, для падсцілак усякіх розных, а іншыя рэчы ў цэрквы, у сацыяльнай ініцыятывы, то бок нічога не застанецца выкінутым, мы стараемся з гэтым усім разабрацца. Я хацеў спытацца, ці будзеце кантраляваць там, што хто-небудзь там прыйшоў нічога не прынёсшы, а хоча ўзяць, а тут аказваецца, што тут наадварот людзі прыносяць і сыходзяць нічога не ўзяўшы. Так. Вось, канешне, мы гэта не кантралюем, і для нас, як я ўжо сказала, для нас не важна, каб гэта быў проставы абмен. Гэта не бартер. То бок гэта абмен свабодны, калі ты не кантралюеш, хто ўзяў твою рэч, і ты не кажаш, што я хачу аддаць гэтаму, а не гэтаму. Вось, таму, і яшчэ трошкі скажу аб тым, што мы у межах бясплатных кірмашоў заўжды робім нейкія інфармацыйныя часткі, і тут таксама мы вельмі абрадаваліся, што нам можа быць прадастаўлены пляцоўкі для лекцый і для прэзентацый, і у нас будзе 2 такіх блокі, то бок мы удзельнічаем не толькі як кірмаш, а таксама як такі інфарматыўныя аратары, лектары. У нас 15-й будзе на пляцоўцы для майстар-класаў серыя прэзентацый трэнды ў пераразмеркаванні ежы, а 17-я лекцыя «Голад і крызіс харчавання. Як ежа стала прывілеем». І для нас гэта вельмі важна пагаварыць аб гэтым, таму што гэта ў кантэксце такім глобальным, і гэта датычыцца і эканамічнага аспекту жыцця, і экалагічнага вельмі мала. Чаму столькі ежы выкідваецца, чаму людзі галадаюць у той жа час, чаму вельмі многа, чаму нам кажуць пра крызіс харчавання, калі
фактычна перавытворчасць ежы ідзе у больш заможных краінах. Вось аб гэтым мы ўсім хочам пагаварыць і запрашаем, зразумела, на нашы лекцыі, а таксама на ўсе іншыя, то бок там будзе больш 20 фарматаў розных лектараў, аратараў. Вось я думаю, што Наста пра гэта больш падрабязней раскажа. Вот так. Такі вось фрі-маркет з філасофскім падтэкстам лекцыйным будзе адбывацца 1 чэрвеня на пляцоўцы ОК-16. Настасья, а вот яшчэ пра те, вот вы сказали, ажно там 30 розных пад 30 імпрэзаў, а вот жывая бібліятэка, вот што гэта? Так, там жывая... трэба будзе лавіць нейкія жывыя кнігі, якія уцякаюць, а тут... Да, кнігі не ўцякаюць. З 14 до 19 будзе працаваць пляцоўка жывой бібліятэкі, дзе можна будзе пазнаёміцца з рознымі людзьмі, якія маюць нейкую асаблівасць, працуюць на нейкай незвычайнай прафесіі, перажылі нейкую цяжкую падзею ў сваім жыцці, альбо з'яўляюцца прадстаўніком нейкай сацыяльнай групы. Это адбываецца так, што яны маюць 30-хвілінныя сесіі, і на кожнай сесіі можна паразмаўляць з прадстаўніком з такой жывой кнігай. Праводзіць гэта арганізацыя «Жывая бібліятэка». Бібліятэкі ладзяцца ў Менску зараз не часта, таму яны назвалі гэта такая вялікая жывая бібліятэка, на якой, з допомогай якой можна змяншаць стэрэатыпы ў дачыненні да розных людзей, сацыяльных груп. Лекцыі. Так. Вот якія асноўныя для сябе, вот вы б, ці можа быць, параілі людзям, вот на якія лекцыі абавязкова варта было б схадзіць? Ну, на ўсе, я зразумею, вы б сказалі, як арганізатар, але адначасова патрапіць там, ну, там, ці, можа, выдаткаваць час, каб усё паслухаць, не атрымаецца. Вот, можа быць, вот, што вот, сапраўды такое, што вот, больш вы такога не пачуеце і не ўбачыце? Насамрэч, да, у нас лекцыі стартуюць з 13, і першая лекцыя будзе вельмі цікавая, она ад сябра арганізацыі «Адзіночні беларускіх студэнтаў» пад назвай «Студэнты змяняюць свет». Вось, таму раю патрапіць на яе, а таксама з незвычайнага будзе апошняя лекцыя, якая пачынаецца о 18-й, як НДА змяняюць гарадскую прастору. Это будзе праводзіць Тацяна Алекса з Магілёва, з арганізацыі «Цэнтр гарадскіх ініцыятываў». У Менску такі лекцыі, яшчэ такой лекцыі не было, таму вот на ёй можна паслухаць увогуле, наколькі НДА можа быць прысутна ў прасторы і што, дзякуючы нам і дзейнасці НДА, можа змяняцца. Дарэчы, вось цікавы момант, што будуць прысутнічаць недзяржаўныя арганізацыі не толькі сталічныя, дзейнасць якіх можам паглядзець і так пабачыць, вот як сталічныя жыхары, але і з рэгіёну. А вот так. Вогуле рэгіянальныя НДА ад сталічных адрозніваюцца? Гэта можна будзе пабачыць на фэсце. У нас будзе арганізацыі з Слоніма, з Баранавіча, з Віцебску. Акрамя гэтага, у нас будзе дыскусія на дыскусійнай пляцоўкі, зразумела, якая так і будзе называцца «Менск і рэгіёны, ці адрозніваюцца арганізацыі». Найдзі 5 адрозненняў. Да, мы запрашаем як і рэгіянальных актывістаў, местных экспертаў, і актывістаў з Менску. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што мы зараз гаворым пра фестываль «Кіламетр грамадскай актыўнасці», які пройдзе 1 чэрвеня, і у нас у гасцях арганізатарка гэтага фестывалю Настасья Доль і арганізатарка фрі-маркету ў межах гэтага фестывалю Валерыя Хотіна. Вернемся праз хвіліну. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euraradeo.fm і euraradeo.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы.
Далучайся до нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Пры мікрафоне Ганна Балаховіч, кароткі выпуск навінаў. Сёння спаўняецца 20 гадоў з дня трагедыі на Нямізе. У гэты дзень у 1999 годзе ў падземным пераходзе станцыі метро Няміга падчас цісканіны загінулі 53 чалавекі. Гэта былі пераважна маладыя людзі ва ўзросце ад 14 до 20 гадоў. Больш за сотню атрымалі траўмы. Афіцыйныя ўлады сцвярджаюць, што ў трагедыі вінаватая стыхія, дождж. А вось сем'і загінулых упэўненыя, што трагедыі можна было б пазбегнуць, калі б праваахоўнікі спрацавалі інакш. Пра гэта ў нашым эфіры распавёў праваабаронца, былы следчы пракуратуры Олег Воўчык, які прадстаўляе інтарэсы сваякоў загінулых. ЗША падазраюць Расію ў тайных выпрабаваннях ядзернай зброі малой магутнасці. Пра гэта заявіў кіраўнік разведвальнага ўпраўлення Пентагона Роберт Эшлі. Паводле яго слоў, Расія мае тэхнічныя магчымасці праводзіць выпрабаванні насуперак забаронам, інфармуе «Голас Амерыкі». Як вядома, з 1996 года існуе дамова, якая ўводзіць поўны мараторый на ядзерныя выпрабаванні. Дакумент падпісалі 185 краін свету, Масква аспрэчвае абвінавачанне. У ноч на 1 чэрвеня ў Беларусі могуць узнікаць праблемы з абслугоўваннем банкаўскіх картак, паведамляе банкаўскі працэсінгавы цэнтр. Гэта звязана з тым, што будуць праводзіцца планавыя тэхналагічныя работы. Могуць узнікаць кароткатэрміновыя перапынкі ў абслугоўванні картак банкаў, якія карыстаюцца паслугамі цэнтра. Таксама могуць узнікнуць праблемы пры разліках карткамі ў крамах, пунктах выдачы наяўных і банкаматах. Больш інфармацыі пра гэтыя ды іншыя актуальныя падзеі вы можаце знайсці ўжо зараз на нашай старонцы еўрарадыё.фм. Служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з маімі гасцямі ў студыі Настасяй Доль і Валерыяй Хотінай мы расказваем вам пра фестываль «Кіламетр грамадзянскай актыўнасці», які пройдзе 1 чэрвеня у Мінску на культурніцкай пляцоўцы ОК-16. Настасья, вось вы расказалі нам пра лекцыі, якія будуць там цікавыя. Валерия рассказала про фри-маркет, вот, что это оказывается не просто таки вот фри-маркет, але яшчэ сапраўды будуць розныя лекцыі, дыскусіі, але яшчэ ж не ўсё, шмат чаго яшчэ цікавага. Я вот, напрыклад, пачытаў, адкрыў праграму спецыяльна поўную і, напрыклад, гульня-квіз. Вот что это, як это, вот сур'ёзнае такое мерапрыемства, лекцыі там розныя, майстар-класы і гульня-квіз. Что это будет такое? Гульня-квіз у нас проводится организацией Товариства белорусской школы. Это такие медиа-квіз, тому там организаторы будут задавать пытанні на фейк-ньюс, як это адрозніць, і пераможцаў чакаюць прызы. Ось. Увогуле все майстар-класы яны праводзяцца НДА арганізацыямі, вот, і такім чынам таксама яны прэзентоўваюць сваю дзейнасць. Ну вот майстар-клас так. На фестывалі, арганізаваным асамблеяй НДА. Вот я, напрыклад, майстар-клас, калі вот быў на фестывалі «Камяніца» з дачкой, то дачку там вучыў ганчар, як ляпіць з гліны нейкую талерку. Чаму навучаць на фестывалі асамблеі НДА? А тут с вами размаўляюць пра правы студэнтаў, пра хейт-спіч, пра свабоду інфармацыі. Пагуляюць у квізы, пазадаюць пытанні на тэму смяротнага пакарання. І там просто безліч розных сацыяльных движух. Усяго майстар-класаў у нас запланавана 14 майстар-класаў. Да, з поўнай праграмай можна знаёміцца на нашым сайце belanjo.info. Вось там яны распісаны все па часе. А еще варто додать, что от акрамя самой просторы ОК-16 мы еще закранаем и то, что заходится поза брамой. У нас будут 3 экскурсии, которые пройдут днем з 13:30. Экскурсии так само проводятся организациями. Это будет экскурсия по шляхах правоў чалавека. Можно будет пройсціся каля месца, где проводятся
выкананне смяротнай прысуды і паразмаўляць на тэму смяротнага пакарання, дзе адбываюцца катаванні ў Менску, Колоскі ліцэй, праводзіць праваабаронца Анісія Казлюк. Можна яшчэ запісацца. Дарэчы, на сайце ёсць спасылка, па якой можна запісацца. Засталося рэальна некалькі вольных месцаў. Акрамя экскурсіі па шляхах правоў чалавека будзе яшчэ экалагічная экскурсія пад назвай «Зялёныя прасторы, якія патрэбны гораду». Праводзіць цэнтр экалагічных рашэнняў і экалагіня Марыя Дубіна. І экскурсія такая больш культурная па вуліцы Кастрычніцкай, якая называецца «Ад станка да фалафеля». Усе экскурсіі, яны сканчаюцца ў прасторы ОК-16, таму удзельнікі экскурсіі змогуць яшчэ і пагуляць па майстар-класах, зайсці на лекцыю, паўдзельнічаць у бібліятэкі і пазнаёміцца з рознымі арганізацыямі. А як менавіта можна пазнаёміцца з рознымі арганізацыямі, актывістамі, будзе яшчэ вялікая прастора. Мы назвалі як інтэрактыўныя споты. Гэта можа так сінанімічна выглядаць як ярмарка арганізацыяў, выстава арганізацыяў. Каля 30 арганізацыяў і актывістаў будуць прэзентаваць менавіта сябе на працягу ўсяго дня. І заманіваць людзей уступаць у іх арганізацыю. І заманіваць уступаць, альбо проста распавядаць там пра свае каштоўнасці, знаёміцца з тымі, хто можа быць. Вы вось калі расказвалі пра вандроўку па мясцінах правоў чалавека, так бы мовіць, прагучала такая фраза, дзе адбываюцца катаванні людзей. Адбываюцца ці адбываліся? Калі адбываюцца, то вы куды павядзеце? Там на Акрэсціна, да амерыканкі? Экскурсія ідзе каля амерыканкі, але ўжо там падрабязнасці, глыбіню вы запісвайцеся, калі ласка, і можна будзе прайсціся з дачкой, прыходзьце. Да, вот, думаю, как раз таки... Там будзе майстар-клас па выпрабаванні катаваннях. Да, абмежаванне стаіць там, калі там 16+, там... Абмежаванне 0+, таму што вся інфармацыя такая больш мягкая, там не будзе нейкіх там страшылак. Але плюс да таго, на экскурсіі можна будзе пазнаёміцца з праваабаронцамі. Там вылучаны такі час, 10-хвілінная размова з праваабаронцамі. І адзін з праваабаронцаў будзе Міша Мацкевіч, які зараз працуе ў офісе па правах людзей з інваліднасцю. Можна будзе яшчэ і пра гэта даведацца. То есть такі насычаныя будуць экскурсіі. І ўсё ж таки, вот асноўная мэта. Давайте вот пачнем ўсё ж таки вот з вас. Вы сказали, что вельмі ўдзячныя, что вам прапанавалі паўдзельнічаць, ну, прадставіць сябе, паўдзельнічаць у гэтым фестывалі сваім удзелам. Вот апроч таго, каб даць магчымасць людзям абмяняцца, там, скажем, непатрэбнымі рэчамі. Якая мэта вашага ўдзелу? Такая звышмэта, скажем так. Ну, наша звышмэта дакладна ў інфармаванні пра тэмы, якія нас хвалююць у першую чаргу і да якіх мы хочам як бы прыцягнуць увагу. Вось. І наколькі нам было вядома, адна з тэм такіх глобальных гэтага фестывалю была таксама пытанні з экалогіяй, з любымі. А у нас, у прынцыпу, было запланавана ўжо наступны фрымаркет рабіць пра ежу, вытворчасць ежы, спажыванне, выкідванне і так далей, і як гэта ўсё на экалогіі адбіваецца. То бок мы лічым, што наша інфармацыйная частка вельмі добра туды, ну, скажем так, ляжа. Вось. Да, яна вельмі пасуе, і нам таксама цікава паразмаўляць і з іншай аўдыторыяй. Таму што, як я ўжо казала, у нас трошкі іншая аўдыторыя, а на фрымаркеце збяруцца, плюс яшчэ на фрымаркеце збяруцца ініцыятывы з рэгіёнаў. А для нас вельмі важна такі мульціплікацыйны эфект мець, бо мы ўжо ездзілі ў Гародню, мы ўжо ездзілі ў Баранавічы, у Брэсце ўжо рабіўся бясплатны кірмаш. То бок нам цікава тое, што можна паглядзець, як мы гэта робім у рэальнасці, на практыцы, і проста паразмаўляць з намі і таксама зрабіць нешта ў сябе, напрыклад. Ну, вось Валерыя прадставіла такую меркантыльную звышмэту фрымаркета. А яшчэ хочу дадаць, ведаеце што? Што вельмі даўно мы ўжо хацелі правесці фрымаркет нарэшце на адкрытым паветры. Бо ў нашай краіне нельга праводзіць фрымаркеты, напрыклад, у парках, бо гэта ўжо будзе масавае мерапрыемства з усімі выцякаючымі выдаткамі на нашых... На міліцыю, а вы з імі разлічыліся прэчамі, якія вам засталіся. І таму мы, вось гэта за 5 год, якія мы робім фрымаркеты, гэта толькі другі раз. Адзіны раз гэта было, магчыма, 4 гады назад, калі на Грушаўцы быў фэст суседскі, і там таксама дазволілі рабіць гэта, бо
яны неяк гэта ўзгаднілі з уладамі. І вось гэта для нас просто такая магчымасць, бо для нас фрімаркет гэта такое нешта, не ведаю, гэта дакладна такі кірмаш, які можна тут прысеў, тут паразмаўляў, тут узяў, ну як бы, а не, бо мы зараз вымушаны заўсёды быць у нейкіх пляцоўках унутры, таму мне вельмі гэта падабаецца. Настасья, Так. а вот не часткі фестывалю, а ўсяго фестывалю звышмэта якая? Наша галоўная задача паказаць прыгожую грамадскую супольнасць праз сваю дзейнасць. Такія падмэты ўжо паказаць экспертнасць, які супольнасці, што можна будзе пачуць на дыскусіях, і пазнаёміць моладзь, збольшага моладзь з рознымі арганізацыямі. І плюс яшчэ такой чырвонай ніткай это стварэнне пляцоўкі для арганізацыяў для зваёўства паміж сабой, бо будуць рэгіянальныя арганізацыі, і часцяком на такіх імпрэзах з'яўляюцца новыя ідэі, праекты проста паміж арганізацыямі. Да, але галоўнае это просто паказаць, прэзентаваць для моладзі збольшага актыўнай, якая ёсць грамадзянская супольнасць зараз. У мяне два такіх звязаных паміж сабой практычных пытання па арганізацыі. Вось Валерыя правильно зазначила, что для того, каб правесці там мерапрыемства, трэба там розныя там дазволы, там аплаты міліцыі, можа быць там хуткай дапамогі ці яшчэ што. Іншая справа ўсё ж таки памяшканне. У памяшканні крыху іншыя дзейнічаюць там правіла, тым не менш. Вот я ведаю, што калі хтосьці хоча правесці канцэрт, ён павінен атрымаць ліцэнзію адпаведную. Не ліцэнзію, вот, а гастролька это да, называется. ну типа гастрольку, там яшчэ што-нибудь. Вот для того, каб правесці у гэтай культурнай прасторы, з аднаго боку, прычым з выхадамі за яе межы на вандроўкі, усё гэта мерапрыемства, якія давялося шляхі бюракратычныя прайсці. Насамрэч, шляхоў бюракратычных было не так-то і шмат, бо мы адмыслова выбіралі прастору ОК-16, гэта не адкрытая тэрыторыя, гэта належыць да прасторы. Плюс у тым, што мерапрыемства з'яўляецца бясплатным для ўсіх удзельнікаў, і на бясплатныя імпрэзы не трэба браць дазвол, гастрольку для музычных гуртоў. Вось таму мы еще поразмаўлялі про экскурсии и зразумелі, что это все находится в межах закону, тому, в принципе, самая наша цяжкая бюрократичная ситуация была только в плане дамоўленасці з ОК-16, але это нават и цяжкасцю не назовешь. Ну, тым не менш, мерапрыемства бясплатнае для наведвальнікаў, а для арганізатараў все-таки ОК-16 трэба ж нешта там, відаць, заплаціць там валанцёрам, арганізатарам? Мы на сяброўскіх такіх стасунках зараз ОК-16, там працуе наш сябар, таму яны да нас па-сяброўску ставяцца. Відаць, з павагай просто ставяцца да дзейнасці недзяржаўных арганізацый і асабліва асамблеі НДА. Пра выступ, вот музычная частка. Музычная частка пачнецца а 19-й, скончыцца а 20-й, прыедзе гурт з Магілёва «Акута». Вот, таму мы таксама спадзяем, у «Акуты» мэта аўдыторыя моладзь, вот, якую мы таксама хочам там бачыць на фестывалі, зразумела. Дарэчы, ось, Валерія, на фрі-маркеты якая катэгорыя людзей звычайна прыходзіць? І ці разлічваеце вы, што тыя людзі, якія прыйдуць да фрі-маркет, яны застануцца і на вашай лекцыі, вот, у межах вашай кампетэнцыі, скажем так, а можа яшчэ і на іншыя? Ці вот это такія людзі, якім, ну, в прынцыпе, там лекцыі, майстар-класы не цікавыя? Ну, до нас прыходзіць большасць моладзі, я б сказала так, 20-30, гэта такі наш сярэдні ўзровень. Таксама прыходзіць многа людзей з, ну, як бы такіх сямей, скажем так, то бок мы нават робім у межах вось феста, дапамагаем зрабіць дзіцячы куток, каб, напрыклад, бацькі маглі пакінуць сваіх дзяцей і там, не ведаю, слухаць, або хадзіць, выбіраць сабе рэчы і так далей, каб яны там не боўталіся пад нагамі. Вось. І вось такія, не ведаю, бацькі, плюс ёсць такія жанчыны, скажем так, которых мы не заўсёды вітаем, которые парушаюць нашы правілы, бяры толькі тое, што табе патрэбна. Вось. Мы стараемся з імі неяк
змагацца дакладна. Вось мы ўжо пачынаем зліцца. Вось. І ёсць, канешне, ну, як я сказала, што, напрыклад, людзі, которые чытаюць вось гэтыя бясплатныя газеты, там «Вечерний Мінск», які-нибудь яшчэ, вось яны прыходзяць, бачаць, ага, бясплатны кірмаш. Вось. І вельмі много такіх, не ведаю, дзядкоў, бабуль, і, дарэчы, падыходзяць да нас і кажуць: ой, а калі будзе наступнае, запішыце мой нумар і патэлефануйце, бо я, ну, а мы ўсё, канешне ж, у інтэрнэце размяшчаем, а у чалавека нават інтэрнэта няма. Вось. І таму да вашага пытання, ці застануцца яны, я лічу, што так. Я лічу, што паколькі гэта ўсё-такі моладзь і таксама нейкія такія зацікаўленыя, даволі маладыя бацькі або сем'і, яны застануцца нават у тым ліку з-за таго, што, да прыкладу, у 2014 годзе мы былі першыя, хто зрабіў жывую бібліятэку ў Мінску. Ну, на такім вельмі такім DIY-ным узроўні, але гэта быў першы раз, і вельмі много людзей прыйшло, як бы, то бок, нават нашай аўдыторыі гэта можа быць цікава. І я вельмі рада, што усе гэтыя людзі змогуць нават проста, калі я нікуды не хачу ісці, нідзе не хачу далучыцца, усё будзе гучаць у мікрафоны, як бы я буду гэта чуць, нават калі я не хачу гэта чуць так наўмысна. То бок, я лічу, што дзень не пройдзе ні для кога так дарма, і кожнага нешта зацікавіць. Такая разнастайнасць, што просто... Нават не жадаючы таго, гэтыя цётенькі, якія прыходзяць награбаць, будуць запрапагандыраваныя. Праслухаюць лекцыю і, можа, незаўважна для сябе уступяць якую-нибудь недзяржаўную арганізацыю. Вы якіх людзей чакаеце і наколькі разлічваеце, от колькі людзей чакаеце ўвогуле? 1 чэрвеня в ОК-16 мы чакаем ад 1000 чалавек. Вось, таму у нас ёсць асобная каманда, якая займаецца піарам і СММ. Вось, і, зразумела, такая колькасць ініцыятываў таксама матывуе прыйсці. Чакайце, вот амаль, ну, фактычна цэлы дзень. Ну, з 13 там, до 20 будзе ўсё адбывацца. Нават калі браць святкаванне Дня волі па-за летась, то кажуць, што людзі прыходзілі, сыходзілі, адныя там змянялі іншых, і агулам, вот што, вот няўжо вот агулам за цэлы дзень тых, хто прыйшоў, сышоў, там, ад 1000. Я думал, 1000 это те, кто будут только стоять у чарзе, чакать открытия. Валерия, ты як думаешь, сколько будет человек? Я думаю, ты вельмі зменшаешь колькасць, потому что нават до нас приходит 2-3 тысячи за день проходит докладно на фрімаркеце. И я думаю, что такая колькасць розных, вельмі розных мерапрыемстваў, якія прывабліваюць вельмі розную публіку, да яшчэ і канцэрт, да яшчэ і бясплатна, да яшчэ і на тусовачнай кастрычніцкай, ну, да яшчэ і ў першы дзень лета. Ну, як бы, я думаю, ад 5 я б ставіла вам. Калі не... Але правду мы побачым 1 чэрвеня. Такім чынам, 1 чэрвеня на вуліцы Кастрычніцкай у прасторы ОК-16 ад 13 і до 20 гадзіне у вас у межах фестывалю «Кіламетр грамадскай актыўнасці» чакаюць лекцыі, майстар-класы, квізы, экскурсіі, фрыкермаш. Бесплатный, то есть даром. Концерт гурта «Акуте». Все, что завгодно. Живая библиотека и экскурсии. Кинотеатр Watch Dogs. Про поэтов яшчэ забылася сказать. Да, еще особная частка у нас будет гадзінна, будут выступать поэты. Починается выступ за 18:00. Это будут Жибуль, Найдёнов, Барановский, Комар, Дорохин, Цветашова. Так само еще и поэтичная частка будет у нас такой прям особный ісці. Таким чынам, хто не хоча потрапіць там, атрымаць бясплатную нейкую вопратку, ці паслухаць нейкую там занадта разумную лекцыю, але хоча спрычыніцца да высокадухоўнага нечага і паслухаць паэзію, таксама на ОК-16 1 чэрвеня. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у гасцях былі Валерія Охотіна і Настасія Доль, арганізатары фэсту «Кіламетр грамадскай актыўнасці». Зміцер Лукашук для вас працаваў у студыі. 14:05. Чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Шукаем нацыянальную ідэю разам з пісьменнікам Арловым. Еўрарада.